дзіця шчаслівага жыцця на год працягласцю хаця б, на жаль, не гарантуе ЮНІСЕФ. І на башку спагледжаных мульцях аднойчы падае раяль наверх кавадла, і вядома сейф, і тут жа не націснеш сейф, не перапройдзеш нанова жыццё ад моманту, калі пайшло не так усё, калі прасёк, дзе не прысеў, а дзе не ўцёк, папёрнуў проста сел. Ды помні, ля скроні ў гэты момант пальцем пакруціў анёл ахоўнік. І парадокс жыццё таму і ёсць чароўным, прымаць адказнасць за сябе і разумець наступствы для таго, каб размаўляць з сабой на роўных. Здымай карону, дайшоўшы да паловы, часам трэба пачынаць па новае. Але запомні, тут усё умоўна, і трэба ўмець заплюшчыць вочы і ляцець неведама куды, для чаго, калі на сэрцы цяжка, калі няма паветра, а навокал цемра і бязважкасць. Час і лёс, пад джаз і блюз, ціх рук ад кола. Ёсць крыжа, ёсць падкова, на зямлі ўсё досыць выпадкова. Жыцця заўжды недастаткова, і нам не прынцыпова, як на могілкі з сабой цягнуць дзіцячы ровар. І ўсе мы цягнем па стэпе ці па багне, каб не баяцца д'ябла, каб лічыць сваё жыццё сапраўдным. Чагосьці прагнеш, тады не адкладай на заўтра. Цаглінай у галаву табе ўжо пацэліў аўтар. Цагліна з даху, мацнейшая за планы. Яна наканавана ўсім, яна бязлітасная панна. Яна як данасць, як жарты гравітацыі, з якой не мае шансаў пазмагацца на апошняй станцыі. І тут пытанне толькі ты ці я. Сапраўды мы ўсе чакаем гэтай залі адбыцця. Так, не першым класам, ды з бялізнаю з-пад праса. І гэта не параза, не паспець, параза, проста здацца.